Беларуси злой дед добрых людей сажают у турму, и я записываю их имен. Возьми то же самое Азербайджан. Аўтарытарная краіна, рэпрэсіі, але нацыянальныя. Калі б это працэсы былі зваротныя, то не трэба было бы рэпрэсій. А так, калі ёсць каго рэпрэсаваць, значыцца хтосьці працягвае. Мы як нацыя склаліся ці не? Сфармаваліся? Я як нацыя сфармавалася, а ты? Ну, я таксама. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітаннем, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і прамаўляць нацыянальную ідэю мы сёння будзем з маёй шыкоўнай госцяй, папулярызатаркай беларускай культуры, авантурысткай. Можна было яшчэ працягваць там розныя эпітэты і ўсё, але мы вырашылі на гэтым і спыніцца. Марыя Грыц. Прывітанне. Марыя, папулярызатарка беларускай культуры. А увогуле Беларусь, беларушчына, беларускасць, беларуская культура. Калі ты ў гэтыя павуцінне гэтае беларускае, калі ты на гэтую склізкую сцяжынку беларускасці ўступіла, як яна цябе паймала ў свае лапы там і ўсё астатняе? Цікавае пытанне, тому што насамрэч я ішла здалёк. Маё дзяцінства выпала на 90-е, і мы пэўны час жылі на далёкім усходзе з бацькамі, дзе не было нічога па-беларуску. І ў першы клас, калі я пайшла, і ў першы раз пачула слово «вавёрка», яно мяне вельмі весяліла. Яшчэ смешнейшае было слово «зэдлік». І я тады думала, боже, ну што это такое, калі ёсць руская мова, то на што вот это вот всё. І нават ва універсітэце яшчэ у мяне з 10 балаў 4 было па беларускай мове. А потым мы з сябрамі пайшлі ў паход. Яны былі беларускамоўныя. А я па традыцыі такая, ну я не буду псаваць беларускую мову, буду гаварыць па-расейскую зімінкі. Марыйка, давай. І ў апошні дзень мы стаялі лагерам, і да нас як бы далучылася па суседству сталі расіяне, а ўсе ведаюць, што расіяне в Турцыі своеасабліва себе паводзяць. І тады я зразумела, што ну трэба нешта з гэтым рабіць, і все, і переключила свою раскладку. І як лёгка это атрымалася? Это было не лёгка, мне было вельмі страшна, і я ішла праз гэтае пекла, калі ты спачатку думаеш па-расейску, потым перакладаеш на беларускую, гаворыш, потым яшчэ выпраўляеш у галаве, што ты сказала, і потым такая, ладно, все сказала, і добра. Вось, але это як цагліцы намацоўваеш іх. Ці не атрымалася, ці не было такога моманту, калі мне просто не один раз рассказывалі, і прынцыпе некалі я на першым этапе і таксама сутыкаўся з такім, але відаць у такім лайт-варыянце у некага было нашмат складаней, калі ты вось пачынаеш гаварыць па-беларуску, безумоўна з памылкамі, безумоўна там вот на нейкай там трасянцы ці яшчэ што, і хто-небудзь такі прыходзіць дасведчаны ўжо, такі знаеш там моўны губазік, які кажа: «Що ты тут псуеш нашу чысцюткую, нашу мілую беларускую мову гэтай сваёй трасянкай? Гавары ты ўжо на сваім рускам языку і не лезь ты, куды табе не трэба». Не, я хадзіла на курсы «Мова на нова», і Глеб Лабадзенко запрасіў Трусова. І я памятаю, што вось это была як мне індульгенцыя ўласна мне, калі Трусаў сказаў лупіце на трасянцы, усе з гэтага пачыналі, і таму любы губазік просто, Трусаў і все астатнія, это было непараўнальна. Таму вось гэтая сустрэча, гэтая вечарына моўная, яна вось неяк сняла нейкія заслоны, такія сарамлівасці, думаю, я буду гаварыць як смагу, і аднойчы будзе добра. Хаця, узгадваючы 20-й год, і калі я была на Кресціна, адзін з не ведаю супрацоўнікаў Кресціна, не ведаю, хто это канкрэтна, вось, яму вельмі рэзала вуха, што я па-беларуску гавару,
ну нават не это ему в прынцыпу нешта рэзала штосьці і он такі ведаеце вы так гадка гаворыце на трасянцы а вось я добра ведаю беларускую мову вы не по-беларуску гаворыце ён мне даказаў па-расейску канешне а дакладна ну аматар філалогіі вось ён канваір на Крэсціна вось але нават тады мне падалося гэта смешным хаця сітуацыя была канешне не весёлая. Ну так да мне таксама вельмі радуюць каментатары якія прыходзяць і по-руску даводзяць мне что я там ці мой госці у студыі з памылкамі гаворым по-беларуску неправільна там нечыста вот а сам вот чамусьці нават напісаць по-беларуску гэтае выкласці гэтыя доказы не можа ну гэта нармальная такая з нашая практыка але Марыя а вот ну добра быў такі момант калі вот там прыйшлі Турция, россияне со своими поводзінамі, думаешь, ну ладно, тут-то я неяк так вот дистанцующе ад іх таким вот чынам моўным, але потым навошта яно было табе? Ой, потым мне падабаўся беларускамоўны хлопец. І я старалася перад ім вось неяк звярнуць ягоную увагу на сябе і такая, ну, я буду моцна старацца. Вось, і у нас не склалося, а беларуская мова ў мяне засталася. Хоць нешта карыснае, да? Паўсцеклок так. Вось, але оказывается, что это такая штука, якая зацягвае. Вось, і калі не гледзячы на, напрыклад, жахлівую праграму ў школе па беларускай літаратуры, ад которой, ну, мне падаецца лепшая прышчэпка ад беларускай культуры, то, што мы вывучаем в школе. Вось, не гледзячы там на вот таких вось людзей, якія там говорите лучше по-русски, чем вот так вот. Яшчэ штосьці, вось, я пачала адкрываць для сябе новы свет, што беларуская літаратура ёсць і іншая, дзе не то, што все, ну, ад пачатку кнігі да конца мало хто дажывае, а хто дажывае, то хутчэй за ўсё не ў сваім розуме. А ёсць і класная літаратура, дзе ты можаш закахацца ў героя, ты можаш вось нейкі рол-модэл взять для сябе. Іншае штосьці, што ёсць класная музыка, ёсць сучасныя і творы, і мастацтва выяўленчае. І яно так наліпала, і цяпер вось ужо колькі гадоў я без гэтага не магу. Вось літаральна да цябе прыехала пасля таго, як глядзела выставу Наполеона Орды. Мне падаецца, што это просто шокоўная магчымасць цяпер глядзець на такі здабытак. Ну, это дзякуючы, безумоўна, ініцыятыве Мальдзіс. Мы зараз маем гэтыя магчымасці глядзець гравюры Наполеона Орды. У дадзены момант яны пакуль што яшчэ знаходзяцца у Варшаве у музеі вольнай Беларусі, але са спадзевам, што некалі яны вернуцца ў Беларусь. Слухай, але ўсё ж таки, вот глядзі, ну так супала у цябе, што ну была кампанія беларускамоўная. Быў вот гэты так трыгер у выглядзе суседзяў расіянаў, ад якіх ты хацела неяк паказаць, што не, я ўвогуле іх как бы не ведаю, не маю дачынення. Ну было каханне да беларускамоўнага хлопца. Так супала, і гэта цябе трыгернула. Ну ці там, да прыклада, як Павел Белаус мне расказваў, расейскамоўны хлопец, які ўвогуле не цікавіўся нічым беларускім, пайшоў там у школе на летнік паехаў, і апынулася так, што вечарам яны сядзелі ля вогнішча, а ў іх быў выхавацелем Павел Свердлоў, які раптам пачаў спяваць пад гітару «Тры чарапахі». І ўсё, зацікавіліся песнямі і пагнала, чым гэта скончылася. Ну, апроч, безумоўна, тое, што Павел зараз яшчэ працягвае знаходзіцца на момант запісу нашай праграмы за кратамі, але ўсё ж такі ж, колькі ён зрабіў на вось гэтым для беларушчыны. Але не кожнаму так, вот, ну, умоўна, ці шанцуе, ці наадварот не шанцуе. І пераважнай большасці ну, неяк так абсалютна по барабану. І беларускасць гэта, і Беларусь, і ўсё астатняе, і мова. Ці, а можа, гэта шлях такі? Вот гэтага этнаса беларускага? Ой, не.
Няма у нас такога шляху горкага, не. Я перакананая, што калі мы все там альбо там нейкай дробачкай, альбо нейкімі вялікімі праектамі пакажам, што беларуская культура это не толькі страты, боль, раскіданае гнездо, пакуты, вось все, што мы любім звычайна, а яшчэ і штосьці прывабнае, класна. Вось, напрыклад, у мяне адзін з маіх праектаў, я раблю лагеры для дзетак, вось зімнікі былі і летом некалькі заездаў, і ў мяне цалкам беларускамоўная кампанія, беларускамоўная каманда, але мы не акцэнтуем увагу на тое, што вось калі ласка, гаварыце з намі па-беларуску. І да нас прыязджалі дзеці, якія не ведалі, што такое яешня. Сядзіць дзіцёнак расстроены, кажа, я этого не ем. А што ты хочаш? Можа, яешню? Ён яшчэ больш пачынае плакаць. Пытаю, што здарылася? Я не знаю, што такое яешня, может, я хочу, а я не знаю. Кажу, вот яешня – это яичница. Давай у нас слово дня будзе яешня. І так вось як бы 7 словаў дня у нас было кожны дзень. І напрыканцы ён ужо сам не перайшоў, але ўжо троху разумеў па-беларуску. І мне падаецца, это вось акурат тая мадэль, тая схема, калі ты не кажа, што трэба вяртацца да матчынай мовы. Як мы толькі што з табой высветлілі, у нас з табой стартавая, так бы мовіць, мова не беларуская. А калі ты паказваеш, што вось яна жывая, інструмент камунікацыі, то чаму бы не? А вось дзеткі больш старэйшага ўзросту, там дзе-то 15-16 гадоў, яны пераходзілі на беларускую мову, хай сабе на тыдзень, хай сабе ў сваім коле размаўлялі альбо з намі, але вось так пакрысе і зробім. Гэта робіцца как бы фактычна ствараюцца умовы. А так калі паглядзець у Беларусі, вот все-таки ой, да, такая прыгожая беларуская мова. Я нават падчас вось гэтых апытанняў напишу, што беларуская мова моя родная, але как-то вот потым я не буду, навошта, для чаго мне гэта трэба? Слухай, это складана. Пагадзіся, перайсці з адной мовы на іншую, это сур'ёзны выклік для галавы, і улічваючы, што як пакуль у нас... хутка пераходзілі на рускую мову моя маці з вёскі, якой гаварылі ўсе, прынамсі на трасянцы, на такой добрай, але паколькі яна пераехала ў горад, яна перайшла на рускую мову, я не здагадываўся да пэўнага часу, што ўвогуле нейкая там беларуская мова, недзе там людзі на яе размаўляюць, апроч урокаў беларускай мовы ў школе. Ага, то бок твая маці пераехала ў іншы моўны асяродак. Вось табе і адказ. У нас такога прям вялікага асяродка яшчэ няма, але мне падаецца, што казаць, што вось у нас і ўвогуле яго няма, таксама это ўжо неправда. Таму будзе час, будзе квас, і глядзі, колькі ўжо там стагоддзямі гэтая мова ўкатываецца невядома куды, але вось мы з табой сидзім на ёй размаўляем. Ёсць людзі, якія глядзяць перадачы, чытаюць навіны па-беларуску, чытаюць кнігі па-беларуску. А колькі людзей нават в эміграцыі перайшло на беларускую мову. То бок я ўпэўненая, што калі ствараць умовы, акурат пра якія ты казаў, то это і будзе працягам. Але от глядзі, калі ствараць умовы, сапраўды, я з табой пагаджуся. Дастаткова ты прыгадала 20-й год, ты, правда, прыгадала пра Закрэсціна, а я прыгадаю праз дваровыя сустрэчы. Калі беларусы, которым абсолютно по барабану была ўсё гэтая беларуская гісторыя, беларуская культура, вот у Москве, вот в России, вот Стас там, як его там это, которые там все эти, ладно, там okay. не памятаем, да, дзякуй Богу, вот там, да, а гэта ўсё тут, это ўсё беларускае, у лепшым выпадку это дзярэўня, у горшым выпадку мне это абсолютно не цікава. І раптам беларусы пачынаюць для сябе адкрываць сваё беларускае. І такія, вау, а оказывается, мы ж не толькі вось у лапцях, где-то бедныя няшчасныя гаротныя, мы ж падоршай-то. Во гэтым во маглі настраляць. Слухай, лапці таксама не кепская гісторыя. Калі ты глядзіш на культуру не толькі пра лапці, так? Як бы у саміх лапцях жа няма ніякай заганы. І мы зноў вяртаемся да таго, што інфапрастора і школа яны не спрыяюць, мякка кажучы,
нават не развіццю, а хаця бы інтарэсу да беларускай культуры. То бок калі апантаны чалавек выкладае апантана прадмет, то яго і хочацца слухаць. Калі чалавек прыходзіць адстаяць, адсядзець, это нашмат складаней зрабіць, зацікаецца беларускай культурай. Але мы ведаем, што як аплачваецца праца настаўнікаў і настаўніц, в якіх умовах яны выжываюць. Там добра, што людзі ўвогуле яшчэ нейкай свядомасці трымаюцца. Таму калі мы вернемся, варта заняцца вось такімі самымі базавымі рэчамі, каб у нас была інфармацыя пра Беларусь на беларускай мове. Хай сабе на расійскай на пачатку. Ці там, не ведаю, як это трэба зрабіць, каб у школе была больш сучасная праграма. Вось, таму што ты маеш рацыю, я памятаю, што 10, можа, гадоў мне было 15, я ведала людзей, якія засядаюць в Думе, а про то, што есть беларускі парламент, мне в галаву не прыходзіла. Таму вось так інфапрастора это вельмі істотна. Это таго, што сапраўды так яны для сябе адкрылі ўсё, пачынаючы ад гісторыі, цікавосткі, працягваючы там музыкай. Вау, так 3 чарапахі, вон якая класная песня. Неважна, што на той момант 20-го года Вольскі 3 чарапахі ўжо 23 гады лупіў. Яны адкрывалі для сябе літаратуру, яны адкрывалі для сябе тэатр купалаўскі, аказваецца, цікавы тэатр, а то, што ты там фактычна кожныя выходныя з серабраначкай у гум каля гэтага тэатра ездзячы прыязджаў і на яго не бачыў, это іншае, там как бы ўсё. І ўсе казалі... Прыйдзе час і умовы. Вот, так. І ўсе казалі, ведаеш, вось у гэтай кніжцы размовы, якія мы записывалі ў 20-м годзе, 21-м годзе, калі гэтыя дваровыя сустрэчы ішлі, і усе гэтыя удзельнікі гэтых сустрэчаў казалі, бачыш, што робіцца? Як беларусы адкрываюць для сябе ўсё беларускае, з якім захапленнем, як у іх пачынаюць вочы блішчэць, гэтыя працэсы незваротны. Так мы казалі ў 20-м годзе. Так мы думалі ў 21-м годзе. Зараз мы маем 5 гадоў неспынных рэпрэсій, у тым ліку і за праявы любой там беларускасці, нейкай там нацыянальнай цэнтрычнасці і ўсяго астатняга. Незваротныя? Я думаю, что незваротная. Потому что калі б эти процессы были зворотны, то не трэба было бы рэпрэсій. А так, калі ёсць каго рэпрэсаваць, значыцца, хтосьці працягвае. Это вельмі можа быць бессардэчна гучыць з майго боку. Я захапляюся ўсімі людзьмі, хто так ці іначай знаходзіць магчымасць пісаць унескладовыя ў Беларусі. Але ж я ўсё адно пераканана, што это незваротныя працэсы. Так, калі б не было рэпрэсій, ужо бы расквітнела зусім іншае поле беларушчыны. І беларусы і беларускі смаглі бы знайсці праявы, культурніцкія праекты. Было бы зусім іншае асяроддзе, але, як ты сам заўважыў, ідуць рэпрэсіі 5 гадоў. То бок, это 5 гадоў, за 5 гадоў яны яшчэ не задушылі вось гэты любоў да свайго. Працягнецца яшчэ трохі задушаць, штосьці задушаць, штосьці з боку вот этих вот рускага міру. Ты бачыла, колькі там стадыёнаў збіраюцца на вот эту ўсю расійскую Z-папсу? Слухай, калі ў цябе няма альтэрнатывы, і калі калі ты прачынаешься і кладзешься спаць з думкамі пра тое, што не сёння-заўтра, то пайсці на канцэрт і паскакаць хоць пад што, мне падаецца, это калі ты захоўвае ментальнае здароўе, супер класна, ніякіх пытанняў. Таму, а калі прыйдзе час і будуць іншыя стадыёны, іншыя спевакі, тут няма праблемы. Зноў жа, пакуль ідуць рэпрэсіі, вельмі дзіўна казаць, што вось на кагосьці там ходзіць. Надо паспяваць, надо паскакаць, надо гэты стресс сябе выгнаць хоць нейкім чынам. Супер клас. Трэба захоўваць сябе любым магчымым чынам, пакуль гэта не скончыцца. Вот як папулярызатарка беларускай культуры, патлумач мне, што з гэтым рабіць? Ты сама ўзгадала беларускую літаратуру, якая, калі пачытаць нашых класікаў літаратуры, асабліва тых, якіх там выкладаюць у школе, і вот это вот що там,
бедныя няшчасныя, гаротныя, праз нейкія там дажджы, туманы, снягі, у нейкім На рызі. зямлю моляцца. Да, і пруць праз вякі, праз стагоддзі сваю. Ідуць тапіцца. І ты ў дзіцячым узросце, ну, юнацкім чытаеш, так, ну, не хочу я да гэтага нават дачынення мець. Вот эту сваю вот гэтую тугу некуды там вот эту свой боль некуды нясуць і пруць у гэтых вот мяхах. Яна ведае, што яна там нахер нікому не патрэбна, гэта ваша беларуская туга, а ты ўсё адно яе прэш. І ты думаеш, што гэта за народ, што гэта за этнас, што гэта, можа быць, не трэба мне быць побач з імі. Асабліва паглядзеўшы, так падумаеш, вот там гісторыя, нейкія пастаянна, чуб на бок, там, шашку нагала і пашоў, за гонар, за годнасць, а гэтыя ўсё некуды там бедныя няшчасныя, паглядзіш пантэён герояў, у тых вот такі во некуды ў далягляд, у гэтых такі, а тут Кастусь Каліноўскі, ну, падумаўшы, Касцюшка, і больш ніхто нічого нікога не ўзгадае, і думаеш, так што гэта? Нема нават... Я думаю, што ты зараз ўжо прыдумляеш, што з гэтым рабіць? Нікога не ўзгадаеш. Ну, конечно, не, там можна ўжо і Рагнеду, і Ефрасіню, як мінімум, там і дзяўчат можна... Я кажу пантэён герояў. Да, пантэён герояў у нас таксама добрый. Ефрасіня, конечно, маладзец, але да пантэёна герояў не. Ну, моім так. Глядзі, і зноў жа, што мы робім канкрэтна з чым? То бок, калі у нас пытанне да беларускай літаратуры ў школе, яна патрабуе перагляду какой-то рэформы чарговай, нейкай вдумлівай, таму што я памятаю, што калі я для сябе адкрывала Богдановича, і я памятаю, што, ну, это быў шок для мяне. Вось ягоны трыалет, калі глядзеў на сонца, я стаў, ну, бадай, што гімнам на майго жыцця. Так, там чалавек аслеп, але сканчваецца, зато глядзеў на сонца я. Я думаю, вось так я хочу жыць. Хай сабе это будзе вялікая рызыка, хай это будзе вялікія высілкі, но я хочу, каб гэта было яскрава, каб потым свайму дзіцёнку сказаць: Аня, глядзі, вось такое мама зрабіла. І Аня такая: ай, ну і плевать. Я говорю, нет, не плевать, это мой уласны голас. Гляджі! Можа быць, не так рэзка. Але, вось, каб назапасіць максімальна, каб нават калі наступнае пакаленне не захоча гэтага браць, каб у іх было што не захацець браць. Альбо захацець браць. Калі захочаце, вот, это все вам скацерь-самабранка. Калі не захочаце, окей, ну вось яно ёсць. Таму... кожны дзень штосьці рабіць. Вось, напрыклад, з музея вольнай Беларусі забрала сцяг з імёнамі палітвязняў. Это вельмі цяжкая мой цяжкі крыж, таму што я стварала гэты сцяг, каб выйсці з ім у Кіеве, калі колькасць палізняволеных набліжалася да 1000. І я думала, што это будзе аднаразовая акцыя. Я напісала, вось колькі было палізняволеных на той час. І потым аказалася, што эта справа пакуль што не сканчваецца. Яна не сканчваецца ніяк, таму што працягваюцца рэпрэсіі, працягваюцца затрыманні, прысуды палітычныя, палітызаваныя, і людзі ўзняволені, і як мага больш людзей. Я хачу зафіксаваць, што іх імёны не страчаныя. Вось. І... калі вось супрацоўнікі музея кажуць, што людзі падыходзяць і чытаюць, то бок это не проста, вось ведаеш, як выява, ты паглядзеў, яна выклікала нейкія твои эмоцыі, і ты ідзеш далей, так? Не, людзі падыходзяць і нават асэнсоўваюць, што это уже не 1000, не 2, это ўжо больш за 6000 імёнаў там. І я спачатку пісала імёны людзей, якія вось ад 20-го года ўзняволені, а потым я зразумела, што палізняволеныя былі раней. То бок там ёсць імёны ад 96-го года. І гэты сцяг мне выпала дашываць. І цяпер ён уже не влазіць ні в одну сумку, яго захоўваюць на такім вялікім валіку ў музеі, таму што, ну, ён велізарны. Гэта я пра што? Што нават вот такім чынам, нават вот эти вот літаркі, калі моя дачка пабачыла, кажа, што это за літары? Я ей пачынаю распавядаць, што вось, ну, як бы моя дачцы зараз не шмат гадоў, я не магу ей все патлумачыць. Но я кажу, што вось в Беларусі злой дзед добрых людзей сажаюць у турму, і я записываю іх імёны. Ну, понятно, ну, вот неяк так на пальцах. Але это як мінімум тое, што вось калі ёй не будзе патрэбна, то што ж, а калі будзе патрэбна, то вось
Зера. Слухай, але гэта ўсё адно папулярызатарства праз боль, праз траўму. Окей. А вот что-нибудь, я не ведаю, хочется, мне падаецца, что не хапае вот нейкага такого умоўна храброго сердца, каб вот показать, якія там беларусы былі гераічныя, якога-нибудь, я не знаю, там міфілагізацыі нейкага фэнтэзі, ці этнафэнтэзі, ці сапраўднага, вот нечага такого, вот, каб паглядзелі і сказали: вау, так мы ж тут сами, тут как бы там, я не ведаю, не Человеки-пауки, а ваўкалакі, мы ж тут, Слухай, ну не ваўкалакі, но як мінімум піраты і піраткі можа быць. Я думаю, ты к этому вядзеш, што ў жніўні, напрыканцы жніўня паставце ў сваім календарыку пазнаку, што першы беларускі флот выправіцца ў Капенгаген за крыжом кніжнай Сафіі каралевы Даніі. Ну, куды ўжо круцей, я пакуль што не придумала. Можа, потым уже возьмемся за каланізацыю Марса, але спачатку за крыжом. Вось я до таго, чаму неяк так вот не атрымліваецца, ці можа быть мы не чуем, ці гэтага не хапае нейках такого, что не то, что вот давайте мы вот сядем и там расскажем про нам сами себе, там ці друг другу, про нас бедных гаротных няшчасных, а вот что-нибудь такого вот героического. Мне падаецца, что табе хтосьці приплачивае кожны раз, калі ты кажаш слово бедный, потому что вельмі популярное на тебе. Давай, все, на сёння мы не будем больше казаць про бедных беларусаў і беларусак, мне ж унутры косткі ламае. Вот, так я ж тебя провокую, каб ты мне рассказала, что да не холеры, да мы ж вообще героичные. Мы вельмі героічныя. Это, конечно, не такое, як ты опісываў, что чуб і шабля. У нас гераізм, ён іначай выглядае, але я не скажу, что яго няма. Просто ён выглядае не чалавека-павукску. І вось это моя смелая авантура, мне падаецца дужа такая, ну, яна выклікала пэўнае абурэнне у вельмі нечаканых людзей. Я думала, што я абражу пачуцці вернікаў, таму што гэта крыж, гэта святыня, гэта 12 стагоддзе, там і можа гісторыкаў таксама, таму што там, ну, не ўсё так адназначна, скажем так. Ёсць даследаванні такія, ёсць меркаванне іншае, ну і карацей там они паміж сабой, спадзяюся, на канферэнцыі навуковай все выжывуць. Это я до чаго? Вот это вот смелая ідэя. А тое, что ты казаў, что вось мы соберемся и поговорим, это тое, что у нас, ну, как бы, этой паттерн ужо адпрацаваны, так? И придумать нешта новое, не тое, каб лянота, это яшчэ трэба аграменныя высілкі. А мы ведаем, что беларускай культурай, ну, вельмі рэдка людзі займаюцца прям за грошы. То бок звычайна это вось паламянае сэрца, гэта я не магу спаць, калі гэта не зраблю, гэта вось нейкае пакліканне, апошняе жаданне і гэтак далей. Таму ресурс у гэтым полі зусім невялікі, і з гэтага малюпасенькага ресурса ўсё адно атрымліваецца нешта неймавернае. Ну, можа быть, дарэчы, як ты лічыш, што можа быць сапраўды нам дарэчы, мы як нацыя склаліся ці не? Сфармаваліся? Я як нацыя сфармавалася, а ты? Ну, я таксама. Аб'яднаемся як две нацыі. Да, вельмі рада з табой аб'яднацца. Ну, але калі сур'ёзна, справа ў тым, што вот некалі, ну, я задаю гэтае пытанне, і мне кажуць, што ты нейкае глупство пытаешься. Але калі спытацца у любога, там, паляка таго ж самага, вот поляки, як нация, склаліся, на тебя поглядаюць як на дурня. Конечно, склаліся. А у беларуса спытайся, и он пачне думать, а склаліся ці не склаліся, а можа не доскладываліся, а можа ўжо і раскласціся паспелі. Яшчэ не, пачакай, старасць нам не по карману. Глядзі, якая гісторыя. Я не могу такими глобальными штуками меріць сусвет. Это может до ступені хутчэй пытанне, чым да мяне. Это як мне, вось калі я обвестила, что будзе флот пірацкі, мне прыйшлі в каментары ілюзіі, для якіх это было, ну, як бы занадта, напэўна, смела ці штосьці што. І яны кажуць, што вось беларусы і беларускі як бы лічацца суагрэсарамі ў вайне, а ты яшчэ і піратамі і піраткамі хочаш назваць. Ну, я не суагрэсарка, а ты? Таксама не. Ну, калі ты адчуваеш сябе суагрэсарам, сядзі, мы паплывем без цябе. Як бы мы зараз у вольным свеце, дзе вось у меня такая гульня, яна табе пасуе, гуляем разам, не пасуе,
гуляйся ў свае гульні. Таму як бы склаліся, не склаліся, я вызначылася для сябе. У мяне беларускамоўная сям'я. Я вось з дзіцёнкам, нягледзячы на тое, што яе ўжо польскіх словаў нашмат больш яна ведае, чым беларускіх. Мы ўсё адно там чытаем кніжкі, абмяркоўваем штосьці па-беларуску, глядзім мульцікі, там вершы вучым. Вось, то бок, ну, вот 3 чалавека склалося. Астатні там ужо давай трымайцеся, складайцеся як можаце. Можаш параіць як папулярызатарка. Все ж таки, от мы уже з тобой закранули гэтую тэму, што все ж таки нейкія такія надта ўжо гаротныя, няшчасныя там вот это, што народныя песні, што яшчэ, але насамрэч спадчына-то яна большая. Что, калі вот там, что там это ваши, все там слезы, сопли, слюни, вот это вот белорусские, что-нибудь вот, как заспевать, как показать, как сказать, о, поглядим, мы не такие, мы, ну, докладней, мы и такие. Окей. Ёсць твор, які, мне падаецца, такі краеугольны камень можа быць, калі там пачынаецца вось бедныя няшчасныя, і мы не такія, это ладдзя роспачы. І это мой, не ведаю, асобаабразуючы твор, можна так сказаць. Вельмі класнае перавыданне, дарэчы, недавно выйшла, у каго ёсць магчымасць выпісваць кнігі з Беларусі, дужа раю. Таму што ты чытаеш там, як чалавек памёр, падмануў смерць, знайшоў каханне, і вось. І ты такая, ну, вот, я хочу вот такой вот быць. Это калі пачытаць, але хто не чытаў ладдзю роспачы, пацерпіце першыя старонкі, там не адразу все зразумела, а потым як пачнецца, там можна вот бач, яна таксама як Федута, то есть Караткевіч наша ўсё, ну ў гэтым. Што рабіць? Што рабіць, калі правда Караткевіч наше ўсё. А яшчэ стары Ольса у нейкіх, не ведаю, можа, нулевых гадах ці 10-х зрабіў радыёпастаноўку. І это просто твор з твора мастацтва, таму што там такія цікавыя рашэнні музычныя, там такія галасы, а як яны спяваюць. Вось, то бок там у ладдзі роспачы ёсць вершы, і яны зрабілі з гэтага песні. І гэта просто непаўторна. Гэта вось калі пачынае табе душыць на плечы неба, вось уключаеш альбо разгортваеш, і гэта заўжды ратуе. Як ты думаеш, мяне вельмі зацапіла думка, там выказаная у свой час Олегам Латышонкам про тое, што, ну, можа быць, не своечасова было і паўстанне Кастуся Каліноўскага. Не своечасова, ён, правда, сказаў, было і, ну, вот першае адразу паўстанне польскай салідарнасці, вот на першым этапе. Безумоўна, не своечасовае, сюды, калі падганяць под гэтую тэорыю, і быў 20-й год. Таму што, ну, відавочна было там 20-м годзе, што рэжым не пераможаш. Але вернемся да Каліноўскага, што, маўляў, паглядзі, паўстанне паднялі супраць расійскай імперыі, было ж відавочна, што эту імперыю не паламаць. Па выніку што маем? Траціна палягла, траціна паехала на Сібір, траціна сказала, ой, не, мы палякі вообще, якая тут Беларусь і ўсё астатняе. А займаліся бы папулярызатарствам беларускай культуры, мовы сярод людзей. Как бы і Каліноўскі быў бы жывы, і ажаніўся бы са сваёй дзяўчынай, і колькі бы яшчэ мужикоў і баб звычайных да беларускасці прывялі. Не, я не згодная прям ни з якім пунктам 100. Не прывялі? Пачакай, я понимаю, разумееш, у меня уже столькі эмоцый, што ты калі скончыў, задаў пытанне, я уже забылася, з чаго пачала. Тут нават слова паваліваецца з галавы. Карацей, я думаю, што калі мы кажам, што у 21 стагоддзі мы кажам, што вось тады, колькі-то там часу таму, вот это было не своечасова, і то было не своечасова. Ну это так не шчыра з нашага боку, так нельзя. Людзі тады, знаходзячыся ў тых абставінах, думалі, што ну вось гэта наше акно.
і магчыма гэта адзіная наша магчымасць і натуральна это было не так як прынамсі мне бы хацелася верыць не так як у 20-м людзі рыхтавалі паўстанне людзі рыхтавалі падполле то бок і папулярызатарства таксама было бо без папулярызатарства ніхто бы не пайшоў быў бы адзін Каліновскі адразу на шыбеніцу і канец не было бы гэтай трагічнай але і прыгожай гісторыі таму адно без другога па-першае не ідзе а па-другае мне падаецца што калі мы кажам што штосьці было зроблена неправільна праз пэўны час это не дае нам права казаць што ім не варта было это рабіць Таму што ў 20-м годзе калі я ішла по праспекту і вакол былі людзі якія як ты кажаш толькі-толькі вось гэтыя падснежнікі толькі адкрылі для сябе беларушчыну культуру музыку вот это вот все змаганне і я думала што ну вот хаця бы дзеля гэтага дня варта было все папярэдняе рабіць то бок ну ты зярняткі зноў жа як уладзі роспачы хай козы жуюць мае гожыя кветкі у мяне застаюцца карані таму вось тады калі б людзі ведалі чым это скончыцца натуральна яны бы это не рабілі но яны не ведалі чым это скончыцца яны бачылі гэтую всю сітуацыю іначай і магчыма яны бачылі варыянт пры якім это паўстанне бы магло перамагчы это мы бачым што ну вот яны не ў ты бок глядзелі але гэта не значыць што яны не мелі рацыю ў свой час Ну добра а вось паўстанне не паўстанне гэты уздым 20-го года наколькі ўсё ж таки ты сказала пра зярняткі это добра сказа мне таксама было вельмі радасна і прыемна бачыць і гэтыя вуліцы поўныя чырвона-белых сцягоў і людзей якія раптам адкрылі для сябе ўсё беларускае але не склалася і вот зараз зярняткі адзеяны тыя дзеці якім было там 9-10 гадоў у 20-м годзе зараз ужо маюць 15 16 17 гадоў яны гэты пасеў прапусцілі з-за сваёй маладосці а зараз яны што маюць Я не ведаю што яны маюць і я не там і ну мне троху больш гадоў не магу адчуваць сябе на іхнай хвалі Хаця вось у лагеры мяне дзеці прасвяцілі што ёсць фемінітив слова скуф но это і асобная гісторыя вось што яны маюць вось акурат 9 жніўня калі мы ішлі да стэлы людзі якія памятаюць 10-й год і чым все это скончылася мы ішлі моўчкі тому что мы ішлі ну мякка кажучы турму а за намі ішлі падлеткі якія вот это былі іх першыя выбары і это былі іх першыя пратэсты і яны так хваляваліся што яны не маглі заткнуцца просто яны пастаянна гаварылі яны смяяліся крычалі дурыліся то бок ну ім было настолькі страшна яны не ведалі што будзе Я не магу сказаць, што з 10 па 25 год, ну так, у нас была такая трошачку адліга, але паглядзім праўдзе ў вочы, магло быць і мацней, і больш. Вось, і это былі рускамоўныя падлеткі. Это былі людзі, ну, я пару словамі з імі перакінуся, якія не надта разумелі, што такое беларушчына. Іх было даволі канкрэтны запад, яны хацелі пажыць без Лукашэнкі. То бок не вот это вот все, пра што мы гаворым, у іх была вельмі утилітарная мэта. Яны не ведалі жыцця без Лукашэнкі, хацелі паглядзець, а як там без яго можа быць лепей. Вось. І ну, я не ведаю, як склаўся іх лёс, не ведаю іх імёнаў нават. Это я да чаго, што не абавязкова несці весь гэты заплечнік назапашанага, каб зрабіць правільны выбар. Тут больш пытанне да чалавечай годнасці. А калі чалавечая годнасць спрацуе, то ўжо все, што мы на запасе, мы ўжо па этой годнасці прыгожа прытулім. Просто... Можа быць, пераканай мяне, а можа быць і не. Окей. У тым, што вот глядзі, сапраўды, людзі хацелі проста пажыць без Лукашэнкі. Яны проста хацелі свабодных выбараў, яны хацелі законнасці, яны хацелі праўды, яны хацелі ўсіх тых дэмакратычных каштоўнасцяў, якія проста дэмакратычныя каштоўнасці, якія вось добрыя і якіх не ставала. А што ў гэтым было нацыянальнага? Я падыходзіў да людзей, якія стаялі пад чырвона-белымі сцягамі. Усе, скажем, там у Малінаўцы каля Зубра на акцыі і пытаўся, чаго ты сюды прыйшоў?
і адзін кажа: я супраць Лукашэнкі, но я за Россию, за Путина. Другі: я супраць Лукашэнкі, я за незалежную Беларусь, но не лезь ко мне со сваім беларускім языком. Трэці: я за супраць Лукашэнкі, за суверенную Беларусь, я за беларускую Беларусь і гэтак далей. Вот яны ўсе под чырвона-белымі сцягамі стаяць, яны ўсе хочуць дэмакратычных каштоўнасцяў, але нацыянальная, што мы б дасягнулі, вот маючы такі пратэст? Глядзі, па-першае, за 70 гадоў мы не згубілі шмат чаго не згубілі, як бы шмат чаго страчана, наша беларуская нацыянальная традыцыя страчваць каштоўнасці, але шмат чаго не згублена, это ўжо не кепска, я лічу. А па-другое, эвалюцыя это доўга, это не за один дзень робіцца і нават не за один год, а улічваючы, што зноў жа атачэнне асяроддзя, умовы неспрыяльныя, вельмі нешчыра чакаць, што все ведаюць маюць хоць нейкую нацыянальную ідэнтычнасць, ідзею і так далей. Калі дык это і ёсць частка дэмакратыі, так, дэмакратычнай каштоўнасці, што чалавек можа сам выбіраць, хоча ён быць вот прям апантаным беларусам ці беларускай, ці не хоча. Але дэмакратыя ў тым і палягае, што ёсць гэты выбар, што правы ёсць аднолькавыя для ўсіх, а не так, што ты адкрываеш беларускую моўную кавярню альбо кнігарню і ад'язджаеш альбо на Акрэсціна, альбо у Польшу. Ну вось, таму мне падаецца, што старт дэмакратыя, а там мы ўжо паглядзім, хто што зможа зрабіць з гэтай дэмакратыяй. Скажи мне, можа, таксама мне вот кажуць про тое, что вот поглядзіце, вот эти процессы нацыябудаўніцтва у Европе і вот у нашай часткі Европы там добра, там где-то пачаліся былі ў 18 стагоддзі, 10-19, у кагосьці там на пачатку 20 стагоддзя яны завершыліся. Мы маем 21 стагоддзе, і ў Беларусі гэтыя працэсы ввогуле незразумела, а ці пачыналіся яны, ці не пачыналіся. Якія працэсы? Нацыябудаўнічыя працэсы. І мне кажуць, што, слухайце, ну а можа яно как бы не наш шлях? Вот менавіта такой класічны выгляд там 18-19 стагоддзя, па якім ішлі нацыябудаўнічыя ўсе працэсы да пазней. Вот, скажем, там Украіна 20 стагоддзя, там літоўцы 20, там можа быць там канец 19-20 стагоддзя. Ну а мы не. Ну можа быў наш шлях іншы. Не, пачакай, а з чаго ты ўзяў, што не? Ну калі браць класічны погляд, то апроч межаў, апроч сваёй там дзяржавы ёсць свая нацыянальная і дзяржаўная мова, гісторыя, культура, ўсё астатняе. А у нас вот гэтыя атрыбуты нацыянальныя ёсць? Не, ну яны фармальна ёсць, конечно. Ну, па-першае, это ўжо немало, тому што мы ведаем, што як бы з турмы народаў не ўсе народы выйшлі нават з межамі сваімі. Па-другае, ну, не выйгралі мы в латарэю з кіраўніцтвам дзяржавы гэтым разам, можа наступным разам пашчасціць больш. Таму так, наш шлях хотелось бы, конечно, лягчэйший. Хотелось бы дадому не праз вот это вот все ехаць. Але што ж, пакуль мы не спыніліся, нічога не скончана, гэта першае. А другае, я не упэўненая, што ну, мы зможам, напрыклад, там, як Францыя, якая, калі ты падыходзіш там да Эйфелевай вежы і гаворыш па-ангельску, табе дэманстратыўна цябе не разумеюць, таму што ты не па-французску гаворыш. Слухайце, ну это таксама ўжо ў нейкую хворы бок. Але мы ходзім з табой па колу, атачэнне і умовы. Калі рэпрэсіі, то ні пра якую нацыянальную ідэю, нацыянальную ідэнтычнасць мы не можам гаварыць. Таму што, ну, калі у цябе на шалях альбо ідэя і ідэнтычнасць, альбо зняволенне, з якога не ўсе выходзяць жывымі, то, ну, слухай, такі выбар не можна ставіць перед людзьмі. Слухай, ну, чамусьці, вот, возьми той же самый Азербайджан. Аўтарытарная краіна, рэпрэсіі, але нацыянальныя, скіраваныя. Як это мне сказаў? Мне падаецца, не варта меріцца, у каго рэпрэсіі хочаш. Не, я просто, слухаючы цябе, прыгадаў Валянціна Акудовіча, які вот мне на праграме сказаў, што за тое, да, аўтарытарызм, за тое свой,
местачковы, затое я пойду ў турму, але не ў Сібіры, а вот у Жодзіна, то бок сваё, але наколькі мы так жартам, конечно, что болючы жарт які. Да, што маем сваё, але наколькі яно ўсё ж таки нацыянальна арыентаванае гэта сваё. Слухай, ну не наколькі, ты сам ведаеш, што в беларускай дзяржаўнасці зараз беларускасці там не ведаю, нават не на птушынае вока. Але зноў жа, ну такая вот таталітарная сістэма, кривая, аўтарытарная, перабачаюся, кривая, касая, там дажывае, можа, свае апошнія дні. І зноў жа, калі зменяцца умовы, зменіцца і наш шлях. Просто цяпер няма нават не то, што акна магчымасцяў, нават шчыліны магчымасцяў. Нават, ведаеш, як в пірамідах не можна нож всунуць, так і зараз в этой рэпрэсіі там за палачку няма куды ставіць. Таму, ну, не своечасовае пытанне. Калі ў нас будуць магчымасці, і мы такія, ой, што ты стала лень развіваць беларускую культуру, вось тады да нас могуць быць пытанні. А калі кошты тага развіцця такі, што ого-го, яшчэ не час. Але давай вот возьмем тады тую сітуацыю, якую мы маем сёння. Я не один раз мы говорили про тое, что да, зараз там у самой Беларусі на зямлі, як кажуць, да рэпрэсіі, да немагчыма нормально развіваць вот это ўсе там культурніцкія беларускія праекты. Яны дзесьці там ёсць, яны жывуць, где-то там ніжэй за плінтус ёсць, да, але калі кажам агулам пра грамадства, ну то немагчыма па ім развіваць. І таму наша місія тут людзей свабодных в свабодных краінах захоўваць, развіваць, пашыраць. Але час ідзе. Я гляжу, што шмат хто стамляецца, шмат хто адходзіць, шмат хто думае, ну мне тут трэба пра будучыню ўжо неяк там больш клапаціцца, чым пра вяртанне, якое невядома калі будзе і ці будзе ўвогуле, сацыялізацыя і гэтак далей, і гэтак далей. Ці здолеем выканаць эту місію сваю? Пачакай, а эта місія, яна у чым меряецца? То бок, вось мы выканалі сваю місію. Ты як памеряеш гэтую выкананасць? Ну, я не ведаю, каб быў тут свой, як ёсць у кітайцаў, куды не плюнь это свае чайна-тауны, дзе ўсё па-кітайску, ўсё, каб мы тут нейкія свае беларуса-тауны там Слухай, ну ты параўнаў іх там колькі людзей, а нас жменька. Мне падаецца, што, па-першае, это занадта абстрактна казаць, што вось у нас есть эта місія. Ды кожны сам і кожная вызначаюць што. То бок, нават калі ты дзіцёнку чытаеш казку на ноч па-беларуску, гэта ўжо выкананая місія. То бок, тут пытанне да чалавека, хто які гатовы крыж несці, бо нават вот такусенькага крыжачка в прынцыпе хапае, каб ну, не страціць гэтую нітачку да радзімы. Я калі пачынаю думаць у гэтым рэчышчы, я адкрываю суполкі, беларускія суполкі Злучаных Штатаў і Канады, і мяне прападаюць усе пытанні, таму што ну вось людзі, боже, дзе это за акеанам? У іх зараз ноч, у нас дзень. Ну, это мне падаецца зусім іншы свет. І яны знайшлі форму, пры якой яны святкуюць купальні. Вось мы там з адной пані неяк абмяркоўвалі онлайнавы фестываль батлеек. Можа, атрымаецца, можа не, но мы ў гэты бок глядзім. І то бок вось, яны, іх там не мільёны, но яны это робяць. То бок там ёсць прекрасныя людзі, які там адраджаюць нейкую традыцыйную культуру. Ёсць людзі, якія штосьці новае прыдумляюць на глебе традыцый альбо ў нейкім іншым рэчышчы. Гледзячы, як памерыць нашу місію і як разумець страчанае на ціне. Мне падаецца, што нават гэтая наша з табой размова, яна гаворыць пра тое, што, ну, прынамсі, вось на сёння, на пачатак на 5-ю, яна яшчэ не страчаная, і мы добра спраўляемся. Вось, а
калі ты маеш рацыю, мне таксама это адгукаецца, што з гэтага боку мяжы мы нібыта вось паклалі ў шуфляду беларускую культуру на захаванне, калі будзе час, з этой шуфляды мы яе дастанем, пратрём і вернем назад. Конечно, хацелось бы і там штосьці дадаць, але нават калі без нейкіх дадаткаў, нават калі палова таго, што выехала, вернецца, это ўжо немаверна. І зноў жа мы гаварылі з табой сёння пра выявы Наполеона Орды. Вось зараз у музеі Новай Беларусі з тым разлікам, што яны вернуцца ў Беларусь. І нават калі пройдзе, нават калі я гэтага не пабачу, это не значыцца, што яно марнае. Таму што нашы дзеці растуць вось у такім такой сітуацыі, у такім атачэнні, ходзяць у польскія, літоўскія, іншыя школы. А мы знаем, што ў школе закладаецца міра, такое светаадчуванне, светабачанне. І калі мы даем ім эту альтэрнатыву, хаця бы трошачку, хаця бы там не цалкам, паглядзі, а вот сталіца Беларусі Мінск. Варшава не сталіца ўсяго света, ёсць яшчэ іншыя сталіцы, хаця бы там некалькі гарадоў. Гэта ўжо узбагачае іх на свет. Таму, нічога не страчана, нічога не скончана. Прынамсі, вось на гэты час. Так, ведаеш, я вельмі я разумею, што час змяніўся, я разумею, што новыя тэхналогіі, новыя магчымасці, але вельмі не хочацца, каб мы паўтарылі шлях і лёс нашых папярэднікаў, тых хваляў эміграцыі, якія былі, да прыкладу, пасля Другой сусветнай вайны, якія выехалі, якія таксама спадзяваліся вярнуцца, якія таксама працавалі на глебе беларушчыны, знаходзячыся ў эміграцыі, нарабілі шмат усяго, безліч. Але жывучы ў Беларусі, нават будучы дзесьці там у беларускай павесцы, я за сябе зараз скажу, я, да прыкладу, не ведаў, што ў Канадзе ёсць цэлы інстытут беларускі, БІНІМ. Я не ведаў, што ў Лондоне ёсць скарынаўская беларуская бібліятэка. Я не ведаў, што ў Аўстраліі зараз, на жаль, не засталося, але былі беларускія цэрквы. Мы гэтага нічога не ведалі. Мы ведалі, адзінае, што мы ведалі пра эміграцыю, што дзесьці там у Канадзе ёсць рада БНР, якая да 25 сакавіка раз на год нешта там нам перадае свае вітанні. Всё. Это пытанне больш да нас, так? Да, это ж было да нас, это ўсё. Но мы не ведалі все тыя што яны там нарабілі, што яны назапасілі, што яны натварылі, каб мы нам не паўтарыць. А што, калі нам, людзям эміграцыі, у пэўны дзень варта будзе прыняць, што не толькі беларускай зямлёй, як ты сказаў, мы моцныя. Што цэрквы в Австраліі рабіліся не для беларусаў Беларусі, а для людзей в Австраліі. І што ім, як бы, па вялікім рахунку, вось ужо менавіта першапачатковая Беларусь, ім ужо была не столькі істотная, колькі Беларусь, якую яны носяць у сабе. І вот этой истории і про Канаду, і про Злучаныя Штаты, про скарынаўскую бібліятэку ў Лондоне, а яна, на хвіліночку, просто неймаверная, і якія працэсы ідуць дзякуючы гэтай бібліятэцы і людзям, якія супрацоўнічаюць з ёй. Гэта не гісторыя про тое, што яны працуюць на беларускай глебе для Беларусі. Беларуская глеба нашмат шырэйшая, чым Беларусь. І таму вот такая краіна Беларусі цэнтрычнасць, можа быць, яна і троху шкодная. Класна, калі в Беларусі ведаюць пра жыццё дыаспары. Але для дыаспары, па вялікім рахунку, яна і можа быць і самастойнай. Канешне, калі выходзяць там, напрыклад, зняволеныя, калі адбываліся працэсы 20-го, некаторыя людзі, пражыўшы в эміграцыі, адкрывалі для сябе, што яны і в эміграцыі беларусы і беларускі. Але у іх уже наладжанае жыццё, у іх уже наладжаныя працэсы. Вот, напрыклад, летом поеду у Копенгаген праводзіць там купальня. І это уже не першы раз. Праводзіла іх каляды, купальня.
і туды яны запрашаюць і датчан таксама, каб яны пабачылі, што Беларусь гэта не толькі Лукашенко і рэпрэсіі і суагрэсарства. Это яшчэ і класныя традыцыі, цікавыя, прыгожыя і спевы. І вось, напрыклад, мінулым летам мы вывучалі песню, друкавала беларускі тэкст кірыліцай і лацінкай, каб можна маглі прачытаць все. І, канешне, дацкія госці, яны не маглі паўтараць все словы, але там такі быў рефрен то-то-то. І вось беларусы і беларускі спявалі словы, а ўсе разам то-то-то. І гэта так захапіла сумеснае дзеянне, што такі мы арганізуем гурт і будзем выступаць па ўсёй Даніі. І гэта быў класны прыклад таго, што вось у нас ёсць спадчына наша агульная, і вось у гэты дзень мы не былі прывязаныя да зямлі. Мы былі прывязаны адзін да аднаго. Таму класна, што мы ідзем гэтым шляхам, калі ён будзе такі, што ж, ён таксама не кепскі, калі будзе іншы, паглядзім, можа быць, будзе і лепей. То бок ты раіш не абмяжоўваць беларускасць межамі краіны там ці дзяржавы Беларусь, а разважаць пра беларускі космос. Беларускі свет, это праўда. Ёсць класны фільм пра ірландскую эміграцыю. На жаль, не могу зараз узгадаць, я вывалілася з галавы. І там была такая ідэя, што Бог придумаў эміграцыю для ірландцаў і ірландак, каб па ўсім свеце было добрае піва. І мне падаецца, што для беларусаў і беларусак ён придумаў такую же історыю, каб было што? Ну, мне падаецца, каб, па-першае, крупнік, а па-другае, купальня. Таму што я бачу, наколькі класна адбываецца вось гэтае свята, якое проста ў крыві крынічыць. І калі людзі вось прям аж да паганскіх каранёў дакапваюцца. І хай сабе нават і не дакапваюцца, хай сабе это проста скокі праз касцёр там і нейкі пікнік. Але вось я думаю, што купальня это можа быць нашым брэндам. То бок ты хочаш сказаць, што Бог зрабіў так, каб мы зараз вось гэтая такая вялікая хваля беларускай эміграцыі выплюснулася ў гэты навакольны свет, каб побач з днём святога Патрыка з'явілася купальня, якое будуць святкаваць усе паўсюль, і нават калі мы там ужо суседнія галактыкі будзем ужо акучваць. Слухай, не думаю, што у Бога ёсць увогуле справы да нас, я не па рэлігійнай частцы, але тое, што у дадзеных умовах у нас ёсць усе падмуркі, каб зрабіць купальне сусветным святам, і каб там, калі на дзень святога Патрыка усе рэчкі зялёныя, то вось на 21 альбо, ну, гледзячы, якое купальне вы вызначаеце, вось, каб паўсюль гарэлі кастры і кацілася купальскае кола, чаму бы не? Цалкам згодны. Слухай, давай яшчэ одну, ужо тут паціху будзем набліжацца, але одну такую, можа быть, непрыемную. Окей. Ну, як мы это любім, да? Ну, каб ты мяне разупэўніла, ведаеш. Слухай, а мне атрымліваецца цябе хоць нечым разупэўніць? Конечно, ты што, зараз пра беларускі космос і купальні, як сусветнае свята, кола грукатала. Ой, Алешка. Слухай, ўсё ж такі вяртанне. Як ты лічыш, наколькі гэта можа быць траўматычны, чарговы траўматычны досвед для нас, вот это само вяртанне, калі атрымаецца, не атрымаецца, вот пра што мы марым, мы як вернемся, мы як вот две часткі гэтага падзеленага грамадства, як шестероначкі, раз складземся, а атрымаецца так, што типа там буду стаяць і говорить, ну шо, с ідэі са сваёй тут до нас прыпёрліся, а у нас тут сваіх ідэй, во. Дай бог, каб там стаялі са сваёй ідэяй ужо. Это будзе прям найпрэкрасна. Па-першае, это падобнае то, што ты намаляваў да гісторыі, калі пераходзіш на беларускую мову, так? Ёсць людзі, якія не псуйце беларускую мову, а есть людзі, якія давайце хоць як, хаця бы одно слово на дзень. Таму ізноў жа, калі мы вернемся, это ўжо будзе штосьці больш дэмакратычнае, чым тое, адкуль мы з'ехалі. І я думаю, што калі ў іх свае ідэі, мы прыедзем са сваімі ідэямі, давай
давайте мы представим адзін аднаму свае ідэі і якія больш выклікаюць даверу, інтарэсу taj ідэі пераможа. Хай сабе яна мне, можа і мне спадабаюцца больш іх на яе ідэі, што яны там придумаюць, а можа такі, ой, клас, флот, а у нас вон па Піне таксама флотилія, да, речная была, а поплыли теперь там, не ведаю, в Норвегію за першым беларускім букварём. Чаму бы не? Ну, я думаю, что это будзе штосьці, што мы нават цяпер седзячы не можам сабе уявіць. Это першая гісторыя. Другая, это будзе вельмі траўматычны досвед. Таму што нават пераезд з горада ў горад, як показала практыка, балючы, а як мінімум адзін чалавек за гэтым столом мае досвед падвойнай міграцыі, і аказалось, што недастаткова адгараваць тое, што ты з'ехала з радзімы адзін раз, калі ты перасоўваешься ў наступную краіну. Это таксама баліць, і, можа быць, нават мацней баліць. А яшчэ у мяне было такое моцнае расчараванне, калі я выбірала, дзе жыць, я брала Падляшша, таму што там жа вось ёсць беларуская нацыянальная меншасць, і я думала, што вось якраз я приеду туды, эти шестерёнкі, і як зажывем, аказалось, што у іх свой космос. И они такие, ну, конечно, так, але у нас по-своему. И вот это вот по-своему, и это. И ты не заўжды пасуеш. А вот так хорошо это пасуеш, а это не. Я такая, окей, то бок у вас яшчэ больш свая беларускасць. Але это яшчэ больш цікава становіцца, што вось як яны у сваім свеце, у сваім невялікім космосе, як яны сябе атаясамліваюць, пра што яны вызначаюцца. То бок для людзей, якія там нарадзіліся ў Гайнаўцы, нічога не адгукаецца ў сэрцы, калі ему кажаш, напрыклад, тураўскія крыжы ці там званы Сафіі. Для іх это, ну, нейкія крыжы, нейкая Сафія, хто это такія. Але ў іх ёсць свае маркеры, па якім яны сябе вызначаюць. І таму не абавязкова, каб вот это было прям, ведаеш, любовь з першага погляду. І я нават думаю, што это можа быць не толькі пра ідэнтычнасць і нацыянальнасць, это будзе вельмі цяжкая сацыяльная з'ява, таму што мы, пакінуўшы краіну, мы яе ў сваім памяці замарозілі, а яна ўсё адно жыве і мяняецца. І калі мы прыедзем, змяніліся людзі, якіх мы памятаем. Змяніўся нават краявід і гарадоў, мястэчак. Я не ведаю, нават, можа, рэчкі будуць іначай цекчы, іншыя зоры над краінай. Але гэта не значыць, што не варта паспрабаваць. І 5 гадоў, як я цягаюся па свеце, я з розных краін прыважу розныя бутэлькі алкаголя. Таму што Белосток бліжэй за ўсё да мяжы, і ў дзень вялікага затору я пайду, там, не ведаю, якім-небудзь чынам да мяжы і устрою першы, я спадзяюся, адзіны нават, а не першы фестываль вяртання. У мяне ўжо ёсць людзі, якія сказалі, што там возьму сваё абсталяванне музычнае, так што вось, у дзень вялікага кораку апранайце красоўкі, будзем скакаць на полях Польшчы па дарозе домой. Выдатна. Слухай, ўсё ж такі, вот глядзі, мы зараз гаворым пра нейкую там будучыню, нават там пра нейкія там Марс там узгадывалі, ўсё такое. Ну, часы-то сапраўды 21 стагоддзя, што будзе праз 5, 10, там 15 гадоў, сапраўды можа ўжо там это самое, караблі паляцяць з каланізатарамі на Марс ці яшчэ куды-небудзь. І ў гэты час вось гэтых касмічных караблёў, вот гэта нейкая трансатлантычных карпорацый, вось гэтай глобалізацыі, гэта вот усяго, калі здавалася, межы сціраюцца, мы сядзім і марым пра тое, як мы ўсё ж такі, мало того, што вернемся ў Беларусь, мы з яе будзем рабіць такую цукерачку, беларускую цукерачку, дзе будуць шанаваць і любіць вось гэтае ўсё там, мова, культура, гісторыі, традыцыі, нашыя родненькія беларускія і такая вот прыгожая нацыянальная каштоўнасць, але такое адчуванне, што вот так камені муры такі, раз, вы там на Марс ляціце, а мы тут зато по-беларуску. А чаму ты думаешь, што нельзя по-беларуску на Марсе?
Не ведаю. У мяне вот, напрыклад, дзіцё, дачка пытала, а ці была я в Японіі? Я кажу, не, Анечка, Японія вельмі далёка, я не была. Па-першае, дорага, па-другое, баюсь. І она такая, так, а потым мы купілі телескоп, глядзелі на месяц, і она такая, ну ладно, в Японіі, а ты на месяцы была? Я разумею, што вось, ну, конечно, 6гадовае дзіцё для яе яшчэ няма такой з'явы, як межы і межы магчымага нават. Але я разумею, што, ну, мы с тобой будем, я не ведаю, ты будешь писать книги, я буду сажать бульбу, а мое дитё на Марсе будет. Зноў жа, давай не привязываться до каменя, а хто да чаго прыдатны, хай то і робіць. По-беларуску. Як смогуць, абы на карысць, і каб усіх былі магчымасці рабіць тое, што душа хоча. Каб душа піяла. Ох, але вот ухілілася, я говорю, по-беларуску, ну як у каго вот будзе атрымліваць? Слухай, ну я думаю, што маё дзіцё, калі паедзе на Марс, будзе по-беларуску. Там астатні ўжо як хто хоча. Але наша вось Беларусь тваёй мары, там ці новая Беларусь, там не новая Беларусь тваёй мары, гэта дзяржава, гэта краіна з якім палітычным рэжымам? Гэта краіна парламенцкая, прэзідэнцкая, анархія, вялікае княства літоўскае 2.0. Ну, это республика. Президентская ці парламенцкая я пакуль не ведаю. Хотелось бы парламенцкая, но давайте пачнем з нейкай больш звыклай для людзей гісторыі. Тут же пытанне нават, ведаеш, не ў тым, якая это форма. Пытанне ў тым, каб заканадаўства, ну, каб закон каб не было такога, што не да закона, законы не былі людажэрныя і не было канцэнтрацыі ўлады. То бок, калі это парламенцкая республіка, окей, калі это прэзідэнцкая, таксама добра, але ну, мы ведаем нават па канстытуцыі нашай першай, што можа быць варыянт, калі у прэзідэнта не ўся ўлада, а ёсць яшчэ шэраг органаў. Калі, даруйце за такое, калі у прэзідэнта свістанула кукуха, ёсць яшчэ цэлы апарат, які яго будзе стрымліваць да канца яго тэрміна, і калі ён сыдзе, прыйдзе іншы чалавек. То бок вось, это вельмі простая гісторыя, адсутнасць канцэнтрацыі ўлады. А там ужо якая форма, да і хоць якая. Але дзяржаўная мова, якая і колькі? Я не думаю, што можа быць адна мова. Вось тут і цяпер, зноў жа, калі цяпер 5 гадоў гэтых жестачайшых рэпрэсій, і да таго таксама было, ну, Боже, памятаеш 100годдзе БНР, калі мы стаялі каля опернага са сцягамі, а ты выходзіш з гэтым сцягам за плот і ўжо уязджаеш на аўтазаку. Ну, ніколі не было вольнай Беларусі. Таму я не за тое, каб гэта была вось такая прымусовая беларусізацыя, ні ў якім разе. Але зноў жа, калі будуць роўныя правы для беларускай культуры і не ведаю, як называць тое, што зараз там адбываецца, і астатніх, вот так, далікатней, то ну, вось тады мы і паглядзім, як працуе дэмакратія, і я ўпэўненая, што беларушчына зможа паказаць сябе з прывабнага боку. На мяжы расійскай роў капаць будзем? Не думаю, што нам ёсць сэнс капаць роў, але хай там будзе мяжа. Говорит, але хай там жывуць кракадзілы. Не, кракадзілы хай не жывуць, але зноў жа для мне бы хацелася, чтобы не было заходняй мяжы. Каб вось такая была гісторыя, каб людзі маглі, напрыклад, паехаць аўтобусам в Петербург, паглядзець там залатыя фонтаны і так далей, і паглядзець, што паміж Петербургам і беларускай мяжой агромныя палі баршчавіка, які каласіцца да самага неба. І на наступныя выходныя, напрыклад, паехаць хай сабе нават у Варшаву, у Вільню, куды заўгодна, і паглядзець, што вот такое ёсць. І ёсць такое, і што вы выбіраеце кожны для сябе? То бок не наяўнасць мяжы з усхода, а адсутнасць мяжы з захада мне бы хацелася. Нацыянальная ідэя ад Марыі Грыц гучыць як? Ой, рабі, што можаш кожны дзень. Слухай, вот
Вот здавалася б, сколько ўсяго тут нагаварылі, а ідэя это сапраўды все самое простае, но самое тое, что неабходна на сённяшні дзень. Дзякуй вялікі. Хай будзе гэтая кніжка ў якасці. А у меня уже есть. Да? Значыцца, дам табе іншую. Але ў любым выпадку дзякуй вялікі. Марыя Грыц была з намі у студыі Еўрарады. Дзякуй яшчэ раз. Дзякуй шчыра. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.